Добрый вечер, поважанное господарство. Меня звать Змитер Мицкевич. Вы глядите программу без аккредитации. И сегодня, як звычайно, разом с коллегами мы постараемся обмерковать некоторые цікавые темы, якія были на парадку дня. И сярод гэтых темаў стварэнне партии Виктора Бабарыки и Павла Латушки, криминальные справы супраць Александра Опейкина и Александра Герасимени, ну и ператварэнне МЗС Лукашенки у филиал КДБ. І сёння гэтыя тэмы разам са мной будуць абмяркоўваць цудоўная Наста Ільіна, журналістка Белсату і доктар сацыялогіі. Добрый вечар. Добрый вечер. Александр Опейкин, выканаўчы дырэктар Фонда спартовай салідарнасці. Добрый вечер. І старшыня беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада» Ігор Барысаў. Добрый день. Пачнем давайте з справаў палітычных. Спачатку стварэння партыі Віктара Бабарыкі, пасля стварэння партыі Павла Латушкі. Выглядае, што адно стало прычынай для другога. І ўвогуле такое ажыўленне на палітычнай прасторы Беларусі. Шмат абмеркавання выклікалі гэтыя дзенні, пакуль нічога не вядома ні пра праграмы гэтых партый, ні да чаго яны, в прынцыпе, будуць імкнуцца, але ўжо вось заявы пра нейкія актыўныя дзенні з'яўляюцца, ўжо там шмат планаў у абодвух гэтых цяжкавагавікоў у цяперашняй палітычнай сітуацыі. Ну і, канешне ж, адразу хочацца запытаць у Насты. Што гэта такое? І самае галоўнае, гэта добра ці гэта дрэнна стварэнне партый прямо цяпер? Ну, ведаеш, мабыць, я зараз задам пэўны тон гэтай размовы. Дрэнна гэта ці добра. Як бы любы движ у нашай сённяшняй сітуацыі, гэта ўжо апрыёры добра. Іншыя ацэнкі, наколькі гэта ўдалы выбраны момант ці не, таму што лідар адной будучай партыі знаходзіцца за кратамі, а лідар другой будучай партыі знаходзіцца ў эміграцыі, што таксама пэўныя абмежаванні. Я скажу, што тут вельмі шмат комплексна чыннікаў. Па-першае, у чым розніца гэтых двух заяваў? І гэта падставовая розніца. Той, што прадстаўнікі першай партыі, будучай партыі разам вместе, яны сказалі пра тое, што яны будуць намагацца атрымаць рэгістрацыю. Што гэта азначае? Гэта азначае, што яны гатовы гуляць на поле Лукашэнкі. І мне вось гэта, шчыра кажучы, ёсць пэўныя перасцярогі, як гэта будзе адбывацца. Канешне, можна тут лавіраваць і сыходзіць ад складаных пытанняў і казаць пра тое, што гэта нам дапаможа ў мабілізацыі нашага актыва, вось гэтых людзей, сотні тысячаў, якія былі актыўныя падчас перадвыбарчай кампаніі. Добра, але як на практыцы гэта будзе выглядаць? Тут ужо пытанне, куды вы сабраліся? Мясцовыя саветы, калі няма мясцовых саветаў, куды вы сабраліся? У парламент, калі няма гэтага парламента. Але калі вы збіраецеся гуляць на гэтым поле, то бок вы чакаеце, я нагадаю, што акурат каманда Віктара Бабарыкі, мне здаецца, нават на выперадкі з Александром Лукашэнкам казала пра рэферэндум. То бок, які будзе крок? Ваша партыя будзе дамагацца пэўнага рэферэндуму, каб было больш свабодаў гэтага ў палітычнай сферы, і ўсё ж такі прыйсці ў нейкі парламент, нейкі новы парламент, і гэта ўсё ж такі будзе такое бутафорскае стварэнне, як усе апошнія 27 гадоў. Пытанняў больш, чым адказаў, насамрэч, але што цікава, ўсё ж такі я тут такую шпільку поставлю. Все ж таки вы збіраецеся пры Лукашэнкі дамагацца рэгістрацыі. Тут вялікі знак пытання. Што цікава? Куды больш дыпламатычна, куды больш стратэгічна на будучыню да пытання падышоў спадар Павел Латушка, таму што ён кажа пра тое, што яго партыя патрэбна будзе Беларусі ў часы вось гэтай трансфармацыі, каб не было вось гэтага палітычнага вакууму, каб не толькі партыя там прарасійская Саюз, якая ствараецца, ці хутка перафарматуецца номенклатуру ў партыю Беларусі, ці яшчэ штосьці там, але цяпер гэта такі крок на перспектыву. Вельмі добра, ведаеце, планаваць на перспектыву, але для беларусаў сённяшняе пытанне нумар адзін, што рабіць цяпер і зараз. Размаўлялі наконт рэгістрацыі. Адразу ж да Ігора пытанне, слухай, на твоё меркаванне. Зарэгіструюць такую партыю. Ёсць увогуле шанец, што Лукашенко пагадзіцца
прыняць вось гэты пас ад партыі Віктара Бабарыкі. Ну і агулам, што яны тады будуць рабіць, калі ім проста скажуць: не, ніякай рэгістрацыі, хлопцы, ідзіце дамоў. Ну, акурат я думаю, што яны так і скажуць, што хлопцы, ідзіце дадому, і далей зноўку будзе палітычны дыскурс падвісаць з пытаннем, што рабіць далей. Таму што все папярэднія ініцыятывы і адкліканне дэпутатаў, і, значит, правядзенне рэферэндума, яны не мелі ніякіх станоўчых вынікаў, таму што, на жаль, мы жывем у аўтарытарнай паліцэйскай дзяржаве, і шмат хто гэта ўсё не ўлічвае. І мы, афіцыйна зарэгістраваная партыя, я з'яўляюсь прадстаўніком афіцыйна зарэгістраванай партыі, нам партыю ствараць не трэба, і, дзякуй Богу, яна існавала яшчэ да Лукашэнкі, таму мы вось гэты статус захавалі, але мы тут скаваны таксама па руках і нагах у сваёй дзейнасці, і мы не можам выходзіць за чырвоныя лініі, таму што гэта мае велізарнейшыя наступствы. І сітуацыя для стварэння новых палітычных арганізацый, яна, конечно, я вітаю то, што людзі гатовы, скажем, увайсці новымі фігурамі на шахматную дошку палітычную Беларусі, але, як правильно адзначыла Наста, з турмы і з эміграцыі гэта зрабіць фактычна, на мою думку, нереальна, тому што рэжым за апошнія больш за 20 год не рэгістраваў ні адну палітычную арганізацыю ў Беларусі. Але на гэтай шахматнай дошцы рэжым шахматы не гуляе, ён просто можа взяць гэтую дошку і устроіць кітайскую нічыю, то бок даць па мордзе апаненту гэтай дошкі. І хутчэй за ўсё ён так гэта і зробіць. На маю думку, стварэнне новых партый, палітычных арганізацый, тут ўжо былі агучаны і Змітрыеў, і Ланкін, і хто там яшчэ, і Бабарыка, і Латушка, і сапраўды я чакаю, што можа быць і Ціханаўскі, можа быць не Ціханаўска, а Ціханаўскі гэта скажа, і Цэпкала можа сказаць, і Васкрэсенскі гэта можа сказаць. Але, на маю думку, тут два розных пасыла. Першы пасыл у першую чаргу датычыцца да Латушкі і да Бабарыкі, гэта стварэнне аргкамітэта палітычнай партыі, можа быць не самой партыі, таму што ім трэба кімсьці быць у вачах, скажем, еўрапейскай супольнасці, таму што Европа, яна жыве па прынцыпу палітычнай арганізацыі. Ёсць левыя, ёсць правыя, ёсць кансерватары, ёсць зялёныя, ёсць цэнтрысты, скажем. І калі ты кандыдат в прэзідэнты, напрыклад, то калі ты ствараеш палітычную партыю, то якой ідэалогіі ты? Таму што каб разумець, хто можа салідарызавацца з табой. Все астатнія, пачынаючы там ад Змітрыева, Васкрэсенскіна, Ланкіна, гэта якраз таки дэкларацыя спробаў впісацца ў існуючую мадэль палітычнай сістэмы дзеля таго, каб праз лаяльнасць атрымаць хоць нейкія дывідэнты. Разумеючы, што крызіс, палітычны крызіс, які ўвайшла зараз Беларусь, гэта таксама магчымасці для росту, да, магчымасці для стварэння чагосьці новага, таму што, ну, вот старое, яно, напрыклад, уладай там не прымаецца, канкурэнтнае, яно адсякаецца, ну, а вось лаяльнае, ну, на ўзроўні карысных дурняў, хай яно, можа быць, і будзе. Александр, вот у меня тут пытанне якраз да вас, таму што ці не выглядае для вас гэта нейкім папулізмам? То бок партыі без яскрава вызначанай ідэалогіі пакуль нават не зразумела, што яны могуць рабіць вось у гэтым прававым полі. Ну вот таму што, напрыклад, возьмем мы там фонд спартовай салідарнасці, зразумела, чым ён займаецца, ёсць практычныя вынікі, ёсць там пэўныя вызначаныя кірункі працы. А тут мы гэтага не бачым. Вось як для вас гэта выглядае? Мне кажется, это такой какой-то уже пережиток 19-20 века, наличие какой-то партии, и вот слово даже партия, вот в нашем понимании, в моем понимании, это какой-то такой вот, не знаю, просто ассоциация, какое-то вот собрание, да, где люди что-то там проводят какие-то пленумы, там какие-то, не знаю. То есть, ну, сейчас вот в 2021 году, мне кажется, настолько уже не актуально, и партия может вообще существовать как абсолютно виртуальное явление. То есть не обязательно, чтобы она была там в Беларуси, где там зарегистрирована, или там, не знаю, там, имела какое-то постоянное физическое присутствие в Беларуси. Она может вообще виртуально существовать, люди могут принадлежать к партии, находиться в абсолютно разных частях мира, а самое главное, какую идею они как бы представляют, и каким образом они подбирают инструменты, чтобы свою аудиторию как-то, да, там, аудиторию своей партии, или там, аудиторию своей идеологии
как-то расширять, как-то на эту аудиторию влиять. То есть насколько сильна идея там этой партии. Можно делать хорошие вещи, правильные, можно влиять на аудиторию, можно действительно как-то формировать крупное сообщество, которое влияет уже на какие-то процессы без какой-то фиксированной юридической регистрации. Возможно, впоследствии она как бы, да, в нормальном правовом поле она нужна. Но сейчас нормального правового нет поля, его не существует, да, правовой дефолт. Смысла что-то пытаться регистрировать в Беларуси вообще я не вижу. То есть это какие-то бесполезные вещи. Даже если ты получишь эту регистрацию, то толку от нее никакого, в общем-то, не будет. Да? То есть у тебя ее могут забрать там, на следующий день под каким-то любым предлогом. То есть, ну, это абсолютно такие вот ненужные вещи, я считаю. То есть главное, что ты делаешь в итоге по факту. Что ты можешь, какая у тебя действительно аудитория, какой у тебя охват информационный, какое количество людей действительно готовы присоединиться к твоей идеологии, разделяют ее и готовы там, для этой идеологии что-то делать каждодневно, что-то менять. І тут хочацца задаць пытанне да Насты, ці сапраўды мы не скацімся вось з такім падыходам ва ўкраінскі варыянт, калі партыі будуць проста персаналізаванымі і выключна служыць інструментам для рэалізацыі ідэй нейкіх канкрэтных людзей, што в прынцыпе зноў жа таксама адмоўна ўплывае на палітычны ўдзел людзей, таму што калі яны бачаць, што палітычныя партыі з'яўляюцца выключна вось метадам прасоўвання інтарэсаў той ці іншай асобы, а не нейкай там агульнай глобальнай справы, зноў жа там руху да нейкай ідэалогіі, то людзі проста губляюць у гэтым цікаўнасць. Ведаеш, я пачну з таго, каб скаціцца, трэба быць на нейкім узвышшы. На жаль, мы зараз не знаходзімся на ўзвышшы, мы знаходзімся ў яме. Хтосьці гэта называе прававой яме, а я яшчэ назову гэта адукацыйнай яме. Нам хутчэй трэба карабкацца, так? А вось гэта можна зрабіць шляхам адукацыі. Тое, што я зараз бачу, як бы я захапленне ад беларусаў, яны сапраўды неймаверныя і неверагодныя, але пытанне ў тым, што не хапае разумення ў працэсу. Але калі мы кажам пра партыі, пытанне нумар адзін для партыі гэта быць у парламенце, гэта прымаць законы, гэта, ведаеш, уплываць на палітычнае сапраўды жыццё краіны. І тут пытанне, я не ведаю, якімі законы будуць прымаць людзі, калі я не ведаю, якой яны ідэалогіі. Пойдуць яны белыя ці яны чырвоныя, груба кажучы, у якім кірунку пойдуць. Калі я галасую за сацыял-дэмакратаў партыі Грамада, я ведаю, якія законы, якого характару будуць прымаць гэтыя людзі. Тое ж самае, калі я галасую за партыю Беларускага народнага фронта, я ведаю, за што яны будуць галасаваць. За што будуць галасаваць гэтыя новыя людзі, я не ведаю, тому што за тое, каб жыццё было добра, я так разумею. Я спецыяльна пачытала на сайце «Вместе», што ж там абвесцілі. Я прачытала маніфест. Но маніфест вось так па ляфісу Трубецкого, ці па гісторыі камуністычнай партыі сапраўды прагучала вось так палітычна. Такая мова выбрана палітычна. Маніфест. Але вось у гэтым маніфесце я для сябе падкрэсліла дзве рэчы. Першая рэч, некалькі разоў там было сказана, што мы партыя новага ўзора, так вось нейкай новай структуры, нейкай новай ідэалогіі, новай генерацыі. Ну, для мяне гэта больш прагучала, што мы ствараем не партыю, мы ствараем стартап. Што, ў прынцыпе, таксама не так кепска. Можа, вось гэта новае пакаленне айцішнікаў, новых людзей, якія як бы вось веруюць, яны такой мовы патрабуюць. Але ведаеш далей, што я бачыла ў тэксце, што мы акрамя за правовую дзяржаву, за правы чалавека, мы за багатство, мы за багатую краіну, мы за багатую краіну. Гэта мне сапраўды нагадала Зеленскага. Так, каб не было вайны, яго быў такі пасыл. Галоўнае не страляць. Но зараз мы стаім сапраўды на парозе гарачага канфлікту ва ўкраіне, тому што Расія сцягнула войскі. Так, недастаткова не страляць. Калі я чытала гэты маніфест, мы будзем, каб быць багатымі, галоўнае не быць беднымі. Асноўна, вось я гэта прачытала так, тому што іншых тлумачэнняў, як мы станем багатымі, няма. І вось тут патрэбна праграмы партыі, тут патрэбна ідэалогія, тут патрэбна разуменне, як мы працуем з еўрапейскімі партнёрамі, ці, можа, нейкімі іншымі партнёрамі, я не ведаю, можа, з Кітаем, можа, у нас ідэалогія будзе такая, ці з суседзямі, толькі блізкімі, там, не ведаю, будзем будаваць там чарнаморска-балтыйскую, вось гэты рэгіён. Таму вось, як бы, што хочацца, на што я хочу падкрэсліць я хочу тое, што,
Давайте ўжо адукоўваць свой электарат. Як бы мабілізацыя гэта добра, але трэба разумець, як бы вакол чаго ідзе гэта мабілізацыя. Напрыканцы маніфеста партыі «Вместе» было напісана, што мы такія адкрытыя, што ад вас будзем чакаць ідэй. Мы разам з вами напішам гэтую праграму. Ну, окей, механізм таксама цікавы. Гэта такая супольная талака, супольная веча. Вось зараз абмяркуем, як бы, і напішам. Але мне, як чалавеку з адукацыі, які як бы таксама пра палітыку даведаўся не учора, як бы гэта трошкі дзіўна. То бок для мяне гэта хутчэй пасыл, нам няма што зараз не сказаць, не прапанаваць. Мы паслухаем вас, як вам будзе патрэбна, вашы чаянні, так, вось і вашы патрэбы. Так мы гэта все сфармулюем і скажам. І гэта сапраўды небяспечна. Игорь, я тут вот что хотел спытаць. Ёсць такое меркаванне, што беларусы ўжо просто перараслі гэты фармат палітычных партый, што ім сапраўды ўжо не цікавы вось тыя фарматы ідэалагічныя, якія былі раней, а яны вось просто бачаць партыю як нейкай такі, я не ведаю, такую супольнасць па інтарэсах, то бок нейкі такі не маналітны ідэалагічны канструкт, да, такую вось даволі гнуткую рэч, якая там вось менавіта вядзе да вот сапраўды да багацця, да дабрабыту, і в прынцыпе не асабліва важна праз што і якімі, скажем так, сцежкамі. Я все ж таки мяркую, што немагчыма пераскочыць эволюцыйна праз нейкі перыяд. Напрыклад, часам жартую, што беларусы гэта, як кажуць, французы будучыні, таму што вот яны такія вот дэнацыяналізаваныя, яны тут пра глобалісты, такія міралюбівыя, але на самой справе пытання нацыянальнага культурніцкага адраджэння, но ўсё роўна выходзіць у парадак дня з рэгулярнай перыядычнасцю, і пакуль беларусы гэта не ўсвядомяць, што калі мы станем, толькі праз гэта можна стаць нацыяй, каб рухацца надалей, да, і не толькі там па культурніцкіх прынцыпах, але і па прынцыпах таго, што нацыя павінна ствараць дабрабыт, да, праз прадуктыўнасць працы і узвышацца таксама праз гэта і займаць пачэснае месца сярод іншых нацый, то, як кажуць, далей гэта нікуды нічога не паедзе. Тое самае, вот зараз я шмат пачуў ад Александра, але я тут вельмі крытычны, таму што тут вельмі шмат чаго папулізма і адсутнасці ввогуле паразумення, што такое палітычны працэс, таму што дэмакратыя ў адзін клік, да, гэта не ёсць дэмакратыя. Я маю на ўвазе тую самую платформу «Голас», шмат якія хто ставіць на тое, што вот там колькі там прагаласавала. Гэта выдатна. Гэта не больш, чым такое спантаннае там сацыялагічнае пытанне па настроях грамадзян. Не больш, не менш, тому што палітыка гэта рэч все ж таки больш сур'ёзная, тому што і еўрапейская палітыка, яна ведала штосьці такое з некласічных ідэалогій. Напрыклад, была партыя піратаў, я думаю, якая вот всіх тут цікавіла, будоражила, все тут думали, ага, все, класічныя партыі, яны адваліліся, яны ўжо не цікавыя, тут зараз з'яўляюцца новыя ідэалогіі, ну і што з партыяй піратаў зараз? Ні аднаго месца, нідзе, наколькі я ведаю, нема. Таму што няма ў яе ніякай ідэалогіі і няма ніякага вот это бачання, што з гэтым усім рабіць. І хочаш, не хочаш, а ўсё роўна вяртаешся да класічных ідэалогій. Можна я тут дадам? Вось. У нас амаль 30 гадоў няма разумення, няма вось гэтай функцыі партыі ў парламенце. Нават як нашыя грамадзяне нават не ведаюць, што партыя гэта не толькі дзесьці там пабачылі ў бюлетні, паставілі галачку, выбары сфальсіфікавалі. То бок у нас партыі не працавалі 30 гадоў. То як мы маглі ад гэтага стаміцца? Мы проста не ведаем, як яны працуюць, як яны мусяць працаваць. І таму тут, канешне, першае, во што наша дыскусія апіраецца, так гэта пытанне выбараў. Так, будуць выбары свабодныя, дэмакратычныя, будуць і партыі, будзе палітычнае жыццё, будуць і мясцовыя саветы, будзе і парламент, які будзе прымаць законы. Добра, едзем далей. Не настолькі пазітыўная цяпер тэма. Гэта вось крымінальныя справы супраць Александра Апейкіна, Александра Герасімені і ўвогуле весь гэты жесткач, які адбываецца в палітычнай прасторы краіны. Гэта рэпрэсіі супраць нязгодных, гэта
абсалютна жахлівыя ўмовы ўтрымання людзей за кратамі і агулам рэпрэсіі нават там супраць мастакоў, супраць арганізатараў выставаў. Па-першае, адразу да Александра пытанне, як вам і Александр в новым статусе? І агулам ці штосьці змянілася і як думаеце, за што? Да, в общем-то, никак там на это не отреагировали. Наверное, проблема была бы, если бы мы были только вдвоем одни такие, да, как-то. Тогда действительно, может, было неприятно. Но сейчас мы видим, что тысячи уголовных дел в Беларуси, и абсолютно понятно, что все эти дела, они фиктивны, то есть они не имеют, по большому счету, никакого реального статуса, то есть это политически мотивированные дела, и как-то, ну, никак это нас, наверное, не задело, то есть понятно абсолютно, да, что это какая-то такая защитная реакция режима, который находится в вагоне абсолютной. Но для себя мы вообще как-то это вот, не знаю, там, не буду говорить за Сашу, я считаю, это вообще как-то какие-то нелегитимные абсолютно постановления. То есть, Следственный комитет не имеет никакой на сегодняшний день юридической силы. Власть нелегитимна, грубо говоря. Кто назначал председателя Следственного комитета? Нелегитимный президент бывший, да, соответственно, не имеющий никаких властных полномочий. Соответственно, все государственные органы не имеют никаких властных полномочий в реальности. То есть, по большому счету, все эти заявления — это просто какие-то бумажки кружков юридических, или, как я сказал, как будто пираты Сомали там что-то объявили в наш адрес, там, или аборигены островов Океании. То есть это примерно точно такой же легитимный статус, потому что они, это просто какой-то самоназванный, самоорганизованный какой-то следственный комитет, так называемый, да, не имеющий никакого, и люди не имеют никаких полномочий. Мало того, что они не имеют полномочий, и вообще все эти постановления незаконные, это еще и преступные, да, вещи. То есть преступление совершается в отношении нас, то есть объявляют нас уголовниками, делают это абсолютно незаконно, то есть совершают преступление. А чтобы вы понимали, что вот в преступление против одного такого человека, против которого возбуждают политически мотивированное уголовное дело, втянуто уже там автоматически, наверное, человек 10. Но вот так вот происходит процесс, а это происходит в отношении тысячи людей. Представляете, какая вообще моральная деградация у всех этих чуваков? А понятно, приказ возбуждения отдает как бы сам Лукашенко. Ничья там инициатива там внутри Следственного комитета, там никакой инициативы нет. Нужно десакрализировать полностью власть. То есть она должна быть десакрализирована. Соответственно, ее нужно просто признавать нелегитимной на всех уровнях. Не только Лукашенко нелегитимно, но и все, что там ниже по вертикали, все это нелегитимно, вплоть до каких-то там районных советов. Все. Вас никто не выбирал, вы какие-то самоназначенные, самовыбранные. Поэтому все ваши там указы, приказы, все мимо нас. Простите. Як думаеце, вось гэтае рашэнне па вам асабіста Лукашенко прымаў, да, вось за вашай дзейнасці, за тое, што адбіраеце ў яго гэтую любімую цацку, напэўна, спрабуеце адабраць са спортам, вось, да, сапраўды вельмі заўважны ваш ціск, то бок гэта вось ляжыць такі Лукашенко, думаю, вот уже это Топейкин, надо его прищучить, что он вообще себе позволяет. Ці як гэта выглядала? Я думаю, примерно так это выглядит. Что на самом деле примерно все решения, вот все обсуждения примерно в таком формате происходят, плюс еще мат добавляется к этому всему. Это же простые абсолютно люди, которых на вокзал выйдете или на остановку. Вот это примерно окружение Лукашенко. Вот зайдите просто в магазин где-нибудь там, продуктовый, сельский. Примерно вы увидите людей, которые на сегодняшний день управляют страной. Вот. Они так разговаривают. Понятно, что потом там Эйсман показывает там, да, на камеру, там, все подрезают, чистят, там, да, на камеру одна картинка. А в реальности все совещания провластные, там, в провластных кабинетах, они вот так вот проходят. С трехэтажным матом, с хамством и так далее. Это хамство, оно потом сверху вниз спускается. Почему, как бы, да, мы в госучреждениях там сталкиваемся с хамством, таким недоброжеланием и так далее, потому что это идет сверху вниз. То есть там один напихал там своим там подчиненным, да, и они пошли там вниз спускать. И вот это хамство, то есть право на хамство, оно передается с самого верха. То есть вот я имею право вам хамить, там, вас там прибивать там, и так далее. Ну и просто каждый потом руководитель, министр, он идет в свои кабинеты и несет это хамство дальше. И вот оно так формируется. В общем-то, что характерно для Лукашенко, это вот как бы его
просто неприкрытое, непосредственное, абсолютно непривычное для нормального воспитанного человека хамство, абсолютно непривычное. Это тыканье, там, унижение и все. Но, и вот посмотрите, да, вот за 26 лет какое количество людей, чиновников, достаточно достойных, кстати, было унижено. Просто публично унижено. Да? Представляете, что это такое для человека достойного унижения, как бы, да, вот этого всего. Вот так вот люди съедаются. Но дело в том, что есть те, кто не проглатывает, они уходят, там, уезжают, а есть те, кто проглатывает, и они становятся такими же. Наста, у мяне якраз у сувязі з гэтым пытанне, ці такое стаўленне якраз такі падыход у высокіх кабінетах не з'яўляецца прычынай той жэсці, якая адбываецца на нашых вуліцах. Што самы звычайны гоблін в тэрарыстцы просто глядзіць, якім чынам паводзіць сябе вышэйшае кіраўніцтва і, адпаведна, у дачыненнях са сваімі суграмадзянамі паводзіць сябе яшчэ горшым чынам, ведаючы, што гэта ж прыклад такі, так же можна, значыць, так добра рабіць. Ведаеш, мы тут зноў ж такі пытанні, пра што размаўлялі весь гэты час. Праблема вось гэтай дэградацыі, гэта праблема ў тым, што ўлада ў нас не выбарная. Так? Калі б мы выбіралі ўладу, так мы бы пільнавалі, што адбываецца. Я не хачу шукаць вось гэтай прычыны, чаму яны такія, гэтак далей. Можа, не на псіхатропах працуюць, у меня няма доказаў, так, але вось тое нечалавечыя паводзіны, так, якія мы бачылі і працягваем бачыць, той садызм, які адбываецца, як бы патлумачыць гэта можна, канешне, нізкай культурай чалавечай, палітычнай, там, вось, неадукаванасцю, кніжкі ў дзяцінстве не чыталі. Ведаеш, мне асабліва, што раз'юшвае, так, што тое, што вось мы заўсёды былі ў гэтай савецкай ідэалогіі, так, мы не пакаяліся, як кажа Дашкевіч, а вось гэтай камуністычнай ідэалогіі, таму гэта ўсё і маем, таму што мы не пераасэнсавалі, што такое былі рэпрэсіі ў 37-м годзе, так, і мы ў гэтым 37-м годзе апынуліся зараз. Але мяне што заўсёды раз'юшвае тое, што нават тыя ж самыя сілавікі на самым нізкім узроўні, так, гэта мапаўцы і так далей. У прынцыпе, яны ж хадзілі ў тыя ж самыя школы, што мы ўсе, так, яны адзінае, што яны, магчыма, і маглі вынесці з урокаў гісторыі. Яны прагульвалі. Вось яны маглі, там, ведаюць, все ж такі, вось гэтым мазгі, што прамывалі, пачынаючы з першага класа ці садка, так, фашызм. І вось гэтая сістэма, так, яна і нарадзіла вось гэты чысты фашызм, так. Я не ведаю, як яны могуць сябе апраўдаваць, яны нічым не адрозніваюцца ні ад СС, не ведаю, ні ад іншых, як бы, так, вайсковых адзінак нацысцкай Германіі, так, але вось гэтую нацысцкую Германію яны і стварылі. Ігор, у мяне тут яшчэ пытанне в гэтай жа тэме, на што гэты ціск нават на мастакоў? І вось гэтыя драконаўскія меры, там, супраць нават там шматдзетных маці і гэтак далей. Што яны хочуць гэтым паказаць? Ці гэта ўжо інерцыя сістэмы, што яны проста хочуць закатаць в асфальт всё? Альбо гэта яшчэ вось гэтае мэтанакіраваны такі загад, да, вось дзеянне такое кропкавае, як яны кажуць. На што гэта больш падобна, па-твойму? Якая мэта ў гэтага ўсяго цяпер? Мне падаецца, што зараз у грамадстве ідзе такая непрызнаная гібридная партызанская вайна толькі не на ўзроўні фізічнага знішчэння, так, як бы, калі ты бачыш там ворага і у адкрытую з ім вступаеш у бой, да, у супрацьдзеянне, а на розных узроўнях. І гэта праяўляецца, скажам, і барацьба СМІ розных, так, і барацьба экспертаў, і барацьба на ўзроўні там каментарыяў у розных чатах, і барацьба гэта паміж сімволікамі. І натуральна, што рэжым выбраў для сябе такую стратэгію, што не тое, што закатаць гэта ўсё в асфальт, а нівеліраваць, скасаваць любыя праявы ініцыятывы, калі гэта не сыходзіць ад, скажем, пра ўладных арганізацый альбо структур. Чаму? Таму што гэта патэнцыйна з'яўляецца не іх ініцыятывамі і рэчамі некантраляванымі. Таму, натуральна, гэта не павінна існаваць. Зараз для ўлады любая ініцыятыва – гэта небяспека. І калі яна вот гэта спрабуе дэманстраваць праз
выракі разнастайныя праз зняволенні, праз катаванні, праз арышты, штрафы і разгрому арганізацый. Пакуль гэта ідзе рэакцыя, як доўга яна прадоўжыцца, гэта незразумела, але тут пытанне стаіць у першую чаргу, гэта выжыванне самой улады, таму што ёй уже все роўна на эту міжнародную рэакцыю, на рэакцыю ўнутры Беларусі грамадзян. Ёй самае галоўнае выжыць, утрымацца, як кажуць, а далей што будзе, то будзе. Добра, падыходзім да фінальнай тэмы. Гэта аптымізацыя гэтак званая МЗС, якую Лукашенко абмяркоўваў фактычна з аднымі сілавікамі. І тут вельмі цікавае пытанне у сувязі з гэтым. Што сапраўды ў нас цяпер гэтак званае Міністэрства замежных справаў все, гэта канчаткова філіял КДБ, гэта канчаткова структура, якая будзе займацца выключна выведчымі сувязямі, і яшчэ трошку трактарамі гандляваць па старай звычцы. І все тады гэта вера ў Макея, як такую фігуру і стваральніка чагосьці незалежнага ад Лукашэнкі канчаткова разбурылася. Наста, як ты думаеш? Ведаеш, гэта складанае пытанне, таму што як бы з аднаго боку, можа, Лукашенко уже так і не патрабуе мець Міністэрства замежных спраў, як бы не ведаю там, ці дыпламаты Паўночнай Карэі, ці нацысцкай Германіі яна была такая, ведаеш, развітая і так далей, ці патрэбна таталітарнай дзяржаве дыпламаты. У Савецкім Саюзе сапраўды дыпламаты гэта быў філіял КДБ. Я насамрэч не думаю, што незалежна Беларусі гэта занадта моцна адрознівалася ад філіалу КДБ, гэта таксама пэўныя спецаддзелы. Магчыма, апошнія некалькі гадоў у нас сфармавалася такая як бы пазітыўная ацэнка працы Міністэрства замежных спраў. Туды прыйшло больш прафесіяналаў, як нам падавалася, і вось падчас чарговых нейкіх гандлёвых войнаў з Расіяй больш жорстка неяк беларускі бок адказваў, і пэўная незалежнасць у гэтым прасочвалася. Па-першае, мне здаецца, што Лукашенко, чаму такі моцны наезд, ён помслівы, так, ён помсціць не толькі спартоўцам, так, якія выказаліся, ці прадстаўнікам іншых сфераў, але мы памятаем, што нечакана, але супрацоўнікі МЗС таксама выказаліся супраць гвалту, які адбываўся на вуліцах Беларусі. Недастаткова, магчыма, для яго было проста звольніць і пачысціць. Трэба больш сур'ёзныя захады зрабіць. Можа, я паўтаруся, але зноў жа такі занадта моцная канкурэнцыя так з боку штаба Ціханаўскай і з боку структуры Латушкі, таму што яны сапраўды з'яўляюцца такім незалежным МЗСам Беларусі на сённяшні дзень, і таму пасля вось гэтых шматлікіх сустрэчаў Ціханаўская з рознымі кіраўнікамі розных еўрапейскіх заходніх краінаў, трэба было адказваць, таму што гэта ўдар, усе гэты сустрэчы Ціханаўскай, гэта ўдар у першую чаргу як бы па вось гэтай структуры, па Міністэрству замежных справаў. Усе дасягненні, які меў Макей, ён мог пахваліцца гэтымі мінскай пляцоўкай, дыалогу. Украіна ўжо ад гэтага адмовілася, яна ў гэтым не зацікаўлена, даверу партнёрскага ў гэтым няма. Ігор, як тады пасля ўсіх гэтых пертурбацый будуць выглядаць стасункі лукашызму з суседнімі краінамі хоць бы? Я нават не беру пра штосьці далёкае. То бок, на што будзе рабіцца стаўка, і ці гэта азначае, што цалкам вось все пераведзена в ручное кіраванне і ніякага сваволля ўжо ў гэтым званым МЗСе не будзе? Я думаю, што так, таму што асаблівасць Міністэрства замежных спраў, яна заключаецца ў тым, што яна мае вялікую колькасць амбасад у розных краінах, у тым ліку і дэмакратычных. І, конечно, тыя амбасады Беларусі, якія знаходзяцца ў дэмакратычных краінах, натуральна, яны знаходзяцца пад уздзеяннем вось гэтага фона, дзе яны знаходзяцца, тых стасункаў, тых кантактаў, і натуральна, даносіць не зусім адэкватную пазіцыю, чаму вы паступаеце так, а вот не гэта,
як кажуць, гэта стресс для самих же дыпламатаў, тому што я не ўпэўнены, што кожны з іх верыць у тое, што робіць. І таму от спроба скараціць, як кажуць, туды больш вось гэтых супрацоўнікаў КДБ накіраваць, узяць пад кантроль, тому што мы бачым, што зараз лебядзіная спева камітэта дзяржбяспекі ў Беларусі адбываецца. На ключавыя пасады расстаўляюцца выхадцы з гэтай структуры, і фактычна мы маем такі расійскі варыянт, калі вот краіна кіруе, ну, фактычна ФСБ. Да. Я не выключаю, што зараз вось гэты блок, ён будзе таксама умацоўвацца. І для Лукашэнкі, натуральна, тут ужо ты сам у сваім пытанні адказаў, што для яго вот это, навошта яму патрэбныя амбасады. Я просто прыгадаю, як ён крытыкаваў свой час латушку у Францыі, што ён там развесіў сабе карціны на сценкі, а трактары прадаваць не хоча. І вот гэта быў асноўны пасыл, навошта яму гэтыя амбасады, таму што амбасады за мяжой гэта для яго прадстаўніцтва гандлёвага дома Беларусь, у якім можна набыць і трактар, і БелАЗ, і МАЗ, і іншыя розныя рэчы. Таму што продажы гэта вот дабрабыт, у тым ліку улады, дабрабыт номенклатуры, асабісты дабрабыт, які вот заключаецца ў продажах беларускай прадукцыі, і таксама магчымасць даваць нейкія вот гэтыя бонусы на падтрымку сацыяльнай палітыкі ў Беларусі. І вот якраз такі немагчымасць прадаваць беларускія тавары, а адсутнасць вот гэта якраз такі тое, што нас чакае ў бліжэйшай будучыні, маецца на ўвазе, ну, скарачэнне вось гэтых сацыяльных абавязальніцтваў Беларусі. Таму нас тут агучыла. Я не выключаю, што будзе скарачэнне і бюджэта і на медыцыну, і на адукацыю, і на культуру, таму што калі дзірка ў бюджэце, гэта першае, чым ты будзеш ахвяраваць. Але ніколі Лукашенко не пойдзе на тое, каб скарачаць узровень фінансавання праваахоўных структур. А мы ведаем по бюджэту, першае у нас ідзе выплата дзяржаўнага доўга, другое у нас ідзе гэта фінансавання міліцыі, КДБ, пракуратуры, судоў, арміі, і ад гэтага ён ніколі не адмовіцца. Так, фінансаванне лукаахоўных структур гэта сапраўды вось для яго зараз галоўны прыярытэт. На гэта зараз кінутае ўсё, і мы ведаем, што ў іншых бюджэтных сферах з-за гэтага ўжо дзіркі не кіслыя ўзнікаюць. Але калі вярнуцца да справы МЗС, хочацца тут на добрай ноце скончыць. Александр, тут пытанне ўжо непасрэдна да вас, як менавіта беларусам цяпер будаваць вось гэтыя сувязі з усім светам, і вось што ваш досвед паказвае, як гэтыя стасункі выбудоўваюцца, наколькі ўвогуле менавіта беларусаў, а не лукашызм гатовы ўспрымаць нашыя замежныя партнёры, як вот з імі выбудоўваць конструктыўныя адносіны. Ну, так получилось, что по иронии судьбы я дипломат по образованию, закончил факультет международных отношений БГУ. Вот, поэтому какое-то представление о работе МИДа и внешнеполитической деятельности немножко имею. Вот. Но, не знаю, вряд ли МИД отличается чем-то вообще от любой какой-то другой сферы, которая хочет стать успешной, или команда, которая хочет стать успешной. Для того, чтобы просто все это нормализовалось и вышло действительно на высокий уровень, нужен серьезный лидер как бы во главе ведомства. Это должен быть действительно профессионал, авторитет которого не пререкаем в этой среде, и который нанимает на ключевой должности команду профессионалов, точно таких же. Огромное количество специалистов, я бы сказал, на 90%, потому что я все-таки и ряд моих однокурсников, и ребят, с которыми я учился, они работают в МИДе, они полностью демократически настроены. Соответственно, все, что касается выполнения там каких-то дурацких поручений, это все идет просто в такой внутренний саботаж, это как бы итальянка, потому что нормальному представлению человека, да, нормальному представлению хорошего специалиста эти указания полностью противоречат. Были хорошие специалисты, которые действительно готовы были там что-то делать для Беларуси, искренне, патриотично, но то, что происходит сейчас, конечно, людей ломает очень сильно. Поэтому для восстановления как бы непосредственно каких-то таких серьезных внешнеполитических связей нужно будет, как и во всех остальных сферах, нужно будет просто, не знаю, делать общенациональный призыв.
Я тут маю на ўвазе вось яшчэ што. Як менавіта беларускаму грамадству цяпер пры дапамозе такіх арганізацый, як ваш жа фонд, выбудоўваюць стасункі на будучыню. І наколькі паспяхова гэта ў вас атрымліваецца? Вось наколькі ўжо вас успрымаюць як прадстаўнікоў Беларусі, як бы хаця б там в спорце, да, вось наколькі вы бачыце сур'ёзнае стаўленне і менавіта аддзяленне беларускага грамадства ад лукашызму? Ну, в общем-то, сейчас такой момент, когда действительно такие ключевые общественные стержни, они должны максимально легитимизироваться. В частности, фонд спортивной солидарности – это субъект международного спортивного права, это признанный участник олимпийского движения. То есть, в общем-то, мы ведем полноценную коммуникацию с Международным олимпийским комитетом, с международными спортивными федерациями, с европейскими олимпийскими комитетами, с международными там, правовыми организациями. В частности, вот, буквально вчера мы заключили соглашение с Международной ассоциацией спортивных юристов. Да? То есть, в общем-то, фонд стал в европейском поле, мировом поле абсолютно легитимной структурой, которая имеет право инициировать какие-то процессы, которая имеет право представлять права спортсменов, что, в общем-то, мы и делаем. То есть мы полноценно представляем права спортсменов, которые к нам обращаются за поддержкой. И все кейсы, которые, там, петиции, заявления, которые мы подаем, они рассматриваются серьезно, то есть они прям рассматриваются, имеют юридический статус. То есть это то, что должны делать сейчас вот стержни общественные в виде фондов. Там, фонд культуры, фонд медицины, там, не знаю, фонд поддержки рабочих и так далее. Это получает максимально легитимный статус мировой. Это сейчас полностью возможно, и это нужно делать. Потому что, по сути, впоследствии вот эти команды, которые потом, я надеюсь, перекочуют в комитеты, либо в министерства профильные, да, эти команды, эти контакты и перенесут. Потому что, в общем-то, доверие выстраивается не к структуре, а доверие выстраивается конкретно к персонале. Вось на гэтай цікавай ноце, паважанае спадарства, мы скончым нашу сённяшнюю праграму, падзякуем нашым цудоўным гасцям сёння. І ведаеце, што я вам скажу, сапраўды, дэсакралізацыя лукашызму і ў той жа момант пабудова сваіх магчымасцяў, сувязяў з сусветам, увогуле з усімі нашымі суседзямі. І не толькі гэта тое, што варта рабіць цяпер, і не толькі цяпер, а ўвогуле заўжды. Таму што якраз такі мы, паважанае спадарства, наша беларускае грамадства і з'яўляемся легітымным галоўным актарам у нашай краіне. І так мусіць быць заўжды. З вами быў Зміцер Міцкевіч, вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. Добрага вам вечару, добрых выходных.